Вечер у хату. Сегодня мы с вами отправимся в такое подорожье, что ваши мозги максимум паспрабуюць збегчы праз вушы. Але не хвалюйтесь, я тут каб вас провести. Мы окунемся ў безмежны і бязлітасны сусвет Вархаммер 40 000. Гэта не простыя гульні ці кнігі. Гэта цэлая філасофія, дзе дзейснічае адзінае правіла. У змрочнай цемры далёкай будучыні ёсць толькі вайна. Гучыць аптымістычна, так? Ну, паглыбімся. Уявіце себе сусвет, які існуе ў далёкім 41-м тысячагоддзі. Так мы говорим про будучыню, где технологии настолько просунутые, что их уже никто не разумеет, а веды передаются ритуалами и молитвами. Тут люди, по сутности, вернулись в такое себе позднее средневечье. Только замест коней у их космічныя кораблі, а замест мячоў гігантскія лазерные пушки, и, я думаю, все обвешано черепами, шмат черепов. Пачнем з самого галоўнага, з імперыума чалавецтва. Калісьці, даўным-даўно, у зорным мінулым, чалавецтва было на піку развіцця. Яны рассяліліся па ўсей галактыцы, і ў іх былі разумныя робаты. А ўсё было, амаль добра. Але потым, як гэта часта бывае, усё пайшло насуперак. Тэхналогіі звар'яцелі, робаты паднялі паўстанне, а з нябыту палезлі ўсялякія касмічныя пачвары. І вось тут на сцэну выходзіць ён. Вялікі, магутны, загадкавы імператар чалавецтва. Гэта такі чалавек-бог, якога многія лічаць богам, а ён сам, напэўна, проста хацеў, каб все перасталі ваяваць і пачалі жыць у міру. Ага, канешне. Ён сабраў пад сваёй рукой усю зямлю і пачаў вялікі крыжовы паход, аб'яднаць усю галактыку пад сцягам чалавецтва. Для гэтага ён стварыў сваіх сыноў, прымархаў. 20 генетычна мадыфікаваных суперваяроў, кожны з якіх быў лідарам сваёй арміі, легіёна касмічнага дэсанта. Уявіце себе касмічных суперсалдат, такіх хлопцаў, што могуць голымі рукамі разарваць танк. Ну, ці амаль голымі. Усё было б выдатным, калі б не адзін маленькі нюанс – здрада. Адзін з самых любімых сыноў імператара, Хорус, вырашыў, што быць злыднем весялей, чым быць героем. Ну, ці яго проста навялі на гэту думку 4 старажытныя і вельмі дрэўныя чувакі з варп-прасторы, якіх называюць багамі хаоса. Гэта такія касмічныя, дэманічныя сутнасці, якія любяць усялякую жэсць, гніенне, бойню, інтрыгі і празмернасць. Хорус падняў падставленне супраць свайго бацькі, і пачалася ерась Хоруса, самая страшэнная грамадзянская вайна ў гісторыі галактыцы. Палова прымархаў і іх легіёнаў перайшлі на бок хаоса, і пачалося такое мяса, што нікому не снілася. У выніку імператар перамог Хоруса, але сам быў смяротна паранен і цяпер сядзіць на залатым троне на зямлі. Жывы, але амаль мертвы, падтрымліваемы псіхічнымі сіламі тысячаў псайкераў, якіх штодня прыносяць у ахвяру. Так, Вархаммер гэта не казка на ноч. Цяпер, калі мы ведаем, чаму ўсё так дрэнна, давайце пазнаёмімся з галоўнымі дзеючымі асобамі ў гэтым галактычным дурдоме. Але гэта будуць толькі самыя асноўныя фракцыі. Насамрэч, у Вархаммере існуе больш за 20 разнастайных старон канфлікту, і зараз мы разгледзім толькі самыя асноўныя. Імперыум чалавецтва. Гэта тое, што засталося ад вялікай імперыі. Яны ксенафобы, фанатыкі і, па сутнасці, ваююць з усімі. І з самім сабой таксама. Файныя хлопцы. Іх асноўная сіла – гэта касмічныя десантнікі. Генетычна палепшаныя суперсалдаты, якія ходзяць у брані, падобную на кававую машыну, але нашмат смяротнейшай. Ёсць таксама імперская гвардыя. Гэта мільярды звычайных людзей з лазернымі вінтоўкамі, якіх кідаюць у самае пекла. У іх амаль няма шансаў, але яны трымаюцца. Хаос – гэта такія хлопцы, якія здрадзілі імператару. Яны цяпер усяляк перакошаныя варпам, пакланяюцца багам хаоса і проста хочуць знішчыць усё, да чаго дацягнуцца. У іх ёсць свае хаатычныя касмічныя дэсантнікі, былыя героі, якія сталі яшчэ горшымі злыднямі, а таксама арміі дэманаў, якія вылазяць з варпа і сеюць паніку. Ксенасы – гэта ўсе астатнія. Іх шмат, тыя хочуць чагосьці свайго. Напрыклад, оркі – гэта зялёныя касмічныя хуліганы, якія любяць толькі вайну і каб было болей выбухаў.
Яны вельмі смешныя і вельмі небяспечныя. Іхняя тэхналогія працуе толькі таму, што яны ў гэтае вераць. Сапраўды? Эльдар – старажытная раса касмічных эльфаў, якія былі на вяршыні, калі людзі яшчэ ў пячорах сядзелі. Цяпер яны амаль на мяжы вымірання. Яны элегантныя, смяротныя і вельмі драматычныя. Тыраніды – касмічныя інапланетныя казуркі-рой, якія проста хочуць жэрці ўсё жывое ў галактыцы, каб потым рушыць далей. У іх няма ні маралі, ні ідэалогіі, толькі голад. Некроны – старажытная раса робатаў-шкілетаў, якія праснуліся пасля мільёнаў гадоў сну і хочуць вярнуць сабе галактыку. Яны літаральна неўміручыя і валодаюць неверагодна прасунутымі тэхналогіямі, якія часта проста выносяць усё, што ім перашкаджае. У гэтым сусвеце існуе тысячы герояў і антыгерояў, але некаторых проста нельга не ўзгадаць. Вось, напрыклад, Рабут Гіліман, адзін з прымархаў, які нядаўна прачнуўся і спрабуе навесці хоць нейкі парадак у гэтым балагане. Уявіце, што вы прачнуліся праз 10 000 гадоў, а вакол толькі вайна, вар'яцтва і безладдзе. Ну, а для яго гэта цяпер штодзённасць. Гаскул Мак Уруктрака, калісьці звычайны орк, але пасля сустрэчы з буйнакалібернай зброяй стаў самым уплывовым і небяспечным оркам у галактыцы. Ён верыць, што ў яе галаве ёсць голас, моркі ці горкі. Гэта багі оркаў, адзін з них хітры, другі моцны. І гэты голас загадвае яму аб'яднаць усіх оркаў у адзін вялізны ваах. Гэта такая святая вайна оркаў, якая нясе разбурэнне і весёласць усім вакол. Ён як быццам увасабленне ўсей оркавай сутнасці. Больш вайны, больш ваах. Азраэль – найвышэйшы вялебны ордэна цёмных анёлаў, касмічных десантнікаў хаосу. На самай справе Азраэль з'яўляецца лідарам ордэна цёмных ангелаў, які фармальна з'яўляецца верным імператарам. Аднак іх ордэн мае велізарны і вельмі цёмны сакрэт, звязаны са здрадай некаторых іх продкаў падчас ересі Хоруса. Яны фанатычна шукаюць і вынішчваюць тых, хто перайшоў на бок хаосу, каб загладзіць сваю віну. Азраэль вельмі магутны і загадкавы лідар, які нясе цяжкі груз мінулага свайго ордэна. Яго гісторыя паказвае, як нават верныя могуць мець свае цёмныя таямніцы і трагедыі. Іврэйн – эмісар Інары. Калісьці эльдары былі найвялікшай цывілізацыяй у галактыцы, але гардыня і празмернасць прывялі да амаль поўнага знішчэння. Цяпер яны раса, якая памірае, але Іврэй нясе надзею. Яна эмісар бога смерці Эльдар, Наеда, і валодае велізарнай псіхічнай сілай. Яна падарожнічае па галактыцы, спрабуючы аб'яднаць разрозненыя фракцыі Эльдар і выратаваць свой народ ад вымірання. Яна ўвасабляе трагедыю і вытанчанасць Эльдар і іх імкненне да выжывання. Разін бясцэнны. Калекцыянер некронаў. Гэта не зусім злыдзень, а хутчэй калекцыянер. Як любы калекцыянер, ён любіць свае рэчы. Транзін – арыстакрат некрон, які бадаецца па галактыцы у пошуках цікавых артефактаў, тэхналогій і нават жывых істот для сваёй велізарнай калекцыі. Ён можа замарозіць цэлыя біты ў часе, каб дадаць іх у сваю экспазіцыю. Ён не столькі зацікаўлены ў заваёве, колькі ў папаўленні сваіх сховішчаў. Ён дае нотку дзіўнасці і своеасаблівага гумару ў змрочны свет 40К. Уявіце сабе касмічнага іншапланетнага робота-мільянера, які крадзе вашы рэчы, каб паставіць іх на паліцу. Ну, а з падзей, акрамя ересі Хоруса, варта адзначыць з'яўленне вялікага разлому. Гэта такая касмічная шчыліна, якая падзяліла галактыку напапалам і прынесла яшчэ больш дэманаў і іншай брыдоты, як быццам нам было мала праблем. І пачатак Індомітус Крусейд. Гэта грандіёзная спроба Гільмана адваяваць страчаныя тэрыторыі і выратаваць імперыум ад немінучай гібелі. Накштальт генеральнай уборкі ў касмічным маштабе, але з лазернымі гарматамі і крывей. Вось такія справы. Вархаммер 40 000 – гэта сусвет, дзе героі паміраюць старшыннай смерцю, злыдні часта перамагаюць, а адзінае пастаяннае – гэта вайна. Але менавіта ў гэтай цемры і хаваецца яго прывабнасць. Гэта велізарная пясочніца для фантазій, дзе можна знайсці гісторыю пра гонар і здраду, пра адчай і надзею, пра бязглуздзіцу і веліч. Калі вам спадабаўся гэты кароткі экскурс, стаўце лайк, падпісвайцеся на канал і рыхтуйцеся да таго, што вас розум будзе пашырацца да неймаверных памераў. До новых сустрэч у змрочнай цемры далёкай будучыні.